Добрый день, мои маленькие сябры. Я вітаю вас у дзіцячым аддзеле Цэнтральнай бібліятэкі імя Каладзеева і прапаную вам пазнаёміцца з кнігай Алены Стэльмах «Павучок Славік». У пакойчыку сястрычак Мілы і Машы пасяліўся павучок Славік. Ён вельмі упадабаў месцейка ля акна за фіранкай. Там было светла і утульна. Раніцай маці будзіла дзяўчатак. «Прыгажонькі мае, пора ўставаць», гучаў яе ласкавы голас, і запальвалася святло. Дзяўчынкі, соладка пацягнуўшыся ў сваіх ложках, хутенька падхопліваліся і пачыналі збірацца ў школу. Найперш яны рабілі ранішнюю зарадку. Павучок назіраў з-за фіранкі, як яны выконвалі практыкаванне. Ён таксама спрабаваў разводзіць у шыркі лапкі, але так, як і ў дзяўчынак, у яго не атрымлівалася. Славік ніколі не быў у школе і вельмі зайздросціў Машы і Міле. Калі яны апраналі сарафанікі, заплеталі коскі і вясёлыя беглі на заняткі. Ад дзяўчынак ён даведаўся, што школа – гэта вялікі дом. Там шмат вучняў, і настаўнікі расказваюць ім многа цікавага. «Ой, вось бы мне ў школу, марыў павучок. Я навучыўся там чытаць, пісаць, і як дзяўчынкі прачытаў бы шмат кніжак». Але Славік быў толькі маленькім павучком і ніяк не мог адправіцца ў такі далёкі для яго шлях. Ды і хто яго возьме ў школу? У яго ж нават і партфеля няма. Каб не сумаваць, Славік заплетаў куточак акенца павуцінкай. Яму здавалася, што гэта ягоны ветразь, а ён адважны капітан. Славік гойдаўся па павуцінцы і марыў пра незвычайныя падарожжы. На падаконніку у прыгожай вазоніцы жыў кактус. Дзяўчаткі назвалі яго містер Сэм. Ён быў круглы і вельмі падобны да гарбузіка. Каб пацешыць Славіка, кактус часта расказваў яму розныя гісторыі. Наслухаўшыся гісторый, Славік смялеў і выбіраўся з-за фіранкі. Але калі званілі ў дзверы, ён хутенька хаваўся назад. Першай вярталася са школы Маша. У другім класе урокаў менш, чым у чацвёртым, у якім вучылася Міла. Маша дома цярпяліва чакала сястру, і ўдвух ім было яўна весялей. Славік з захапленнем слухаў, як дзяўчаткі наперабой расказвалі пра свае школьныя клопаты. Павучок ведаў нават дзявочыя сакрэты. Міле падабаўся Косцік, хлопчык з паралельнага класа, а Машы прыслаў запіску аднакласнік Мікіта. Што ён пісаў, павучок даведацца не змог, бо дзяўчынкі чыталі запіску шэптам і пасля доўга хіхікалі. Славік час ад часу глядзеў у акно. Навокал было вельмі прыгожа, пакуль не здажджыла. Яго цёплы куточак з шэрай халоднай вуліцы раздзяляла толькі шыба, і павучок па-свойму радаваўся някепскаму жыццю. А аднойчы выпаў снег. Славік ніколі не бачыў, каб кругом было так бела. На дрэва, што стаяла побач з домам, прыляцела варона. Пад цяжарам птушкі галінка здрыганулася, і з яе пасыпаліся лёгкія пушынкі. «Які цуд!» – вырвалася ў зачарованага відовішчам Славіка. «Так, так», – падтрымаў яго кактус. Містер Сэм, для кого снег таксама быў дзівам, хоць і бачыў он яго не першы год. «Чаму так светла?» – запыталася Маша. «Гэта, відаць, выпаў снег», – адказала Міла. Дзяўчынкі кінуліся да акна, адхінулі фіранку, а там на дзяўчынак глядзеў Славік. «Фу, павук, якая брыдота!» – скрывілася Міла. «З дзяцінства не цярплю павукоў», – падтрымала сястрычку Маша. Ад такіх слоў Славік акамянеў. Ён не мог ні пра што думаць у гэтую хвіліну. За Славіка спалохаўся нават і любімы з дзяўчатак містер Сэм. Ён ніколі не чуў ад сястрычак такіх слоў. У гэты момант у пакой увайшла маці. Міла і Маша кінуліся было да яе з заратаваннем, але яна, імгненна зразумеўшы, у чым справа, сказала: «Дзяўчынкі, павучок прынёс нам такую прыемную навіну. Першы снег. Навошта ж нам павучка крыўдзіць? І тым больш не варта яго баяцца. Ён жа такі маленькі і бездапаможны. На свеце шмат
незвычайнага. І да ўсяго трэба ставіцца з разуменнем, усё трэба любіць такім, якое яно ёсць. Міла і Маша апусцілі галовы. Ім было вельмі сорамна перад Славікам. А ён і сапраўды вельмі мілы, прамовіла Міла, падышоўшы бліжэй да акна і разглядаючы павучка. Мы не дадзім цябе ў крыўду нікому, расчулілася Маша і прапанавала. Давай сябраваць. Славік у знак згоды паварушыў лапкай. Маленькія сябры, мы пазнаёміліся з вами з кнігай Алены Стэльмах «Павучок Славік», якую вы можете атрымаць у дзіцячым аддзеле нашай бібліятэкі. Мы чакаем вас у госці. Да пабачэння. З вами была бібліятэка-краязнаўца Алла Смірнова.